Мінск пад ударам. Танцы для лукашэнкаўскага свята і новы спосаб зарабіць на бацьках школьнікаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 13 верасня. Украінцы ударылі па Мінску, але не па гораду. Уначы быў нанесены удар ракетамі і марскімі беспілотнікамі па судабудаўнічым заводзе ў Севастополі. Там будуюць і рамантуюць караблі Чарнаморскага флоту Расіі. Пацярпелі 24 чалавекі. Акрамя таго, пашкоджаны дэсантны карабель пад назвай Мінск, які стаяў там на рамонце. Мяркуючы па фота, яму цалкам знесла ўсю надбудову. Цікава, што да Беларусі гэты карабель не мае ніякага дачынення, а пабудаваны быў увогуле ў Гданьску, яшчэ падчас савецкай акупацыі Польшы ў 80-х. Акрамя Мінска ў доках завода пацярпела і падводная лодка пад назвай Ростов-на-Доне. Таксама гэтай жа ноччу украінцы ударылі па важным прадпрыемстве ў Цвярской вобласці Расіі. Гэта хімічны завод, дзе вырабляюць авіяцыйнае паліва. Украінскія медыя пішуць лаканічна: білі беспілотнікамі, ёсць пападанне і ёсць паражэнне. Вагнераўцы ў Беларусі вучаць не толькі вайскоўцаў, а яшчэ і прапагандыстаў. Цяпер для работнікаў лукашэнкаўскіх медыя праводзіць нешта пад назвай «Тактыка спецыяльнае вучэнні Ваенкор-2023». На палігон прывезлі 3 дзесяткі рэпарцёраў і аператараў дзяржаўнай прэсы, якіх пераапранулі ў камуфляж, пакармілі ў сталовай і пакаталі на бронетранспарцёрах. Паведамляецца, што прапагандыстаў вучаць паводзінам у гарачых кропках і тактычнай медыцыне, перавязаць раны, эвакуяваць пацярпелых і гэтак далей. Прычым БТ адкрыта кажа, што навучанне праводзяць вагнераўцы. Вось такая журналістыка. Мінчанка захацела завяшчаць кватэру свайму сабаку. У сур'ёз-ці не да канца зразумела, але з такім пытаннем жанчына звярнулася да натарыуса. Маўляў, жыву адна, сваякоў няма. Адказ, праўда, яе не парадаваў. Па беларускіх законах нашчадкамі могуць быць толькі грамадзяне альбо юрыдычныя асобы. Жывёлы, як вы разумееце, не падыходзяць ані да першых, ані да другіх. Так што ў выпадку смерці гаспадыні сабака застанецца без жылплошчы. Амерыканская амбасада ў Беларусі выклала вясёлае відэа. На ім амерыканцы спрабуюць выгаварыць складаныя беларускія словы, такія як культавая шчучыншчына. Атрымліваецца не заўсёды. Щучучинющина. Okay, I'll go. Щучинищина. Let me just try a couple times. Щучинщина. Шушулунищиня. And this is my favorite. Щирас. Шриац. Штирац. Shirats. Shishrats. It's difficult to say these words. Кашмар адбываецца ў Гродні. У кватэры звычайнага дома масава лезуць пацукі з падвала. Для гэтага яны выкарыстоўваюць каналізацыйныя трубы. Але, па словах жыхароў, часам пацукі выбіраюцца ў кватэры проста праз унітазы. А ў старых дарогах іншая праблема. Там жыхароў адной з кватэр на вуліцы Горкага заядаюць блыхі. Людзі кажуць, што насякомыя лезуць з-пад падлогі, а на скаргі камунальнікі рэагуюць так. Кажуць, што патрэбная санітарная апрацоўка падвала, але за кошт саміх жыхароў. Гаспадыня праблемнай кватэры гэтым абураная, але, будзем шчырымі, кошт такой паслугі не такі вялікі, ад 25 да 50 рублёў. Беларускі спартыўны функцыянер загінуў у Расіі. Мікалай Ярмашоў узначальваў моладзевую хакейную каманду «Дынама» і працаваў у федэрацыі баскетбола. Цяпер ён у групе турыстаў выправіўся ў горы. Падчас пад'ёму на Эльбрус Ярмашоў сарваўся ўніз з вышыні амаль 5500 метраў. Ад траўмаў ён загінуў на месцы. Прычым гэта ўжо не першая такая трагедыя. У ліпені таксама на Эльбрусе сарвалася з абрыву і загінула пажылая беларуска. Пачалася школа, пачаўся бізнес. Беларускія рукадзельніцы пачалі прапаноўваць незвычайныя паслугі. Цяпер на пляцоўках з аб'явамі можна знайсці прапановы дапамогі з дзіцячай творчасцю. Да-да,
Цяпер, калі вашаму дзіцёнку загадалі прынесці ў школу нейкі выраб з шышак ці нешта такое, яго можна не клеіць да ночы ўсёй сям'ёю, а проста купіць. Майстрыхі прыкладваюць нават фота сваёй творчасці і хваляцца. Паўтораў няма, кожная кампазіцыя унікальная. Кошт такой паслугі недзе 10-20 рублёў. На выраб просіць 2-3 дні. Пры патрэбе тавар нават дашлюць вам па пошце. Трагічная гісторыя кахання ў крупках. Там будуць судзіць мясцовага жыхара, які забіў сваю жонку і яе палюбоўніка. Адбылося ўсё яшчэ вясною. Мужчына даведаўся, што жонка хоча развесціся і ўжо знайшла новага кавалера. Тады муж прапанаваў сустрэцца ў траіх, каб пагаварыць, але размова не атрымалася. Падмануты муж быў п'яны. Ён пачаў бойку з палюбоўнікам. Падчас яе ударыў і жонку, а затым схадзіў у машыну, узяў там стрэльбу і забіў спачатку свайго канкурэнта, а пасля і жонку. Мужчына сам выклікаў міліцыю і ва ўсім прызнаўся. Цяпер справу ўжо перадалі ў суд. Хутка пачнецца працэс. Забойцу пагражае ад 8 да 25 гадоў, пажыццёвае ці нават расстрэл. Што рабіць, калі ўлада прыдумала свята, але ўсім збольшага да яго няма ніякай справы? Правільна, сабраць педагогаў і школьнікаў, каб прымусіць іх здымаць відэа. Цяпер набліжаецца 17 верасня, якое Лукашенка абвесціў днём народнага адзінства. 18 верасня 1939 года Савецкі Саюз увёў войскі на тэрыторыю сённяшняй Беларусі і Літвы, якія пасля рыжскага міру былі пад польскай уладай. Праўда, беларускія улады сарамліва не згадваюць адзін нюанс, што гэты вызваленчы паход і вяртанне заходняй Беларусі сталі магчымыя ў выніку дамоўленасцяў СССР і нацысцкай Германіі, якая ў тым жа верасні напала на Польшу і разграміла яе армію. У 21 годзе Лукашенка зрабіў 17 верасня дзяржаўным святам. А што з'яўляецца абавязковым атрыбутам лукашэнкаўскага свята? Правільна, масоўка з устаноў адукацыі. І цяпер настаўнікаў і вучняў прымушаюць удзельнічаць у флэшмобе да 17 верасня. Прыдумалі песенку і адмысловы танец. Выглядае гэта ўсё вось так. Моцныя, таму што разам. Ну а калі настаўнікі па нейкіх прычынах не хочуць танчыць, то заўсёды можна ўзяць медыкаў і загадаць ім пастроіцца ў нейкую фігуру. Бо яны ж таксама бюджэтнікі, а значыць, першыя ахвяры бязлітаснага дзяржаўнага святкавання. Таксама беларускіх студэнтаў сабралі пісаць спецыяльную дыктоўку пра 17 верасня. Сёлета з яе выкінулі цытату Лукашэнкі, але ў цэлым яна не асабліва адрозніваецца ад леташняй. Калі коратка, дыктоўка расказвае, як палякі прыгняталі беларусаў і як добра, што чырвоная армія ўсё вярнула. Паказальна пісаў гэтую дыктоўку нават міністр адукацыі Іванец у адным з мінскіх універсітэтаў. А галоўная прыгажуня Беларусі атрымала падарунак ад міністра. Элеанора Качалоўская зусім нядаўна, у пятніцу, выйграла тытул «Міс Беларусь». А цяпер яе запрасілі да міністра інфармацыі Пярцова, дзе падарылі збор твораў Янкі Купалы і біяграфічнае выданне пра яго. Праўда, магчыма, гэта такі тлусты тролінг, бо у Качалоўскай на конкурсе здарыўся канфуз якраз з Янкам Купалам. У фінале дзяўчына не змагла згадаць, што менавіта Купала аўтар славутай п'есы «Паўлінка». Праўда, гэта не перашкодзіла Элеаноры выйграць конкурс. Пасля яна паабяцала абавязкова прачытаць п'есу і схадзіць на спектакль па ёй у Купалаўскі тэатр. Авацыя для Ціханаўскай. Сёння Святлана выступала ў Еўрапарламенце. Яна згадала палітвязняў і беларускіх добраахвотнікаў, якія ваююць на баку Украіны, а таксама прэзентавала еўрадэпутатам праект беларускага нацыянальнага пашпарта і паабяцала звярнуцца ў кожны ўрад краін Еўрасаюзу з просьбай прызнаць яго. Пасля прамовы Ціханаўскай дэпутаты апладыравалі стоячы. Каго яшчэ не бачылі беларусы ў гарадах ці на дарогах? Мядзведзі былі, ласі былі, лісішкі таксама былі. А цяпер вось рысь. Незвычайную госцю заўважыў рыбак, які прыехаў на раку Дрысу ў Віцебскай вобласці. Калі вяртаўся да аўто, то ўбачыў, што проста каля яго сядзіць нейкая жывёла. Спачатку ён падумаў, што гэта сабака, але пасля разглядзеў рысь. Госця заўважыла чалавека і збегла ў лес, але пасля вярнулася. На шчасце, яе напалохаў шум трактара, які праязджаў па дарозе, і знаёмства рыбака з беларускай фаунай на тым і скончылася.
У Беларусі гэтыя дні знаходзіцца вялікая дэлегацыя ваенных аташэ з афрыканскіх краін. Аж 14 чалавек з розных краін прыехалі за знаёмленчым візітам. Але, акрамя профільных мерапрыемстваў, улады, падобна, вырашылі неяк пацешыць гасцей, на што хапіла фантазіі. На трактар. І гэта не жарт. У выніку ўсю дэлегацыю прывезлі на завод МТЗ і каталі там на трактарах. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.